У гэтым годзе мы, як і ў мінулым, запрашаем усіх зацікаўленых актыўных гараджан далучыцца да фармавання ідэй, праектаў, афішы на свята гораду і дзень моладзі, якія адбудуцца 26, 27, 28 чэрвеня. Свае ідэі, прапановы, праекты вы можаце дасылаць на e-mail kirmash.vitebsk@gmail.com. Да 21 мая дасылайце нам свае ідэі, праекты і прапановы, а 28 мая мы чакаем вас усіх на супольным абмеркаванні тых самых яскравых ідэй, которые мы можам уключыць у гарадскую афішу на святкаванні гарадскіх святаў у выставачнай зале «Музычная гасцёўня» на Фрунзе 11 у 18:30. І там мы вырашым, якія праекты варты таго, каб рэалізаваць іх. Магчыма, вы зможаце стаць ініцыятарам альбо валанцёрам, альбо зможаце дапамагчы пэўнаму праекту парадай свежай ідэі. Калі ласка, далучайцеся.